Росія намагається перегрупувати контингент і втягнути в війну Білорусь. Про це президент написав на своїй сторінці в Фейсбуці після доповіді головкома Олександра Сирського. Послухаймо. За даними розвідки, у прикордонній Білорусі відбувається розбудова доріг до території України та налагодження артилерійських позицій. Вважаємо, що Росія вкотре пробуватиме втягнути у свою війну Білорусь. Доручив відповідними каналами застерегти фактичне керівництво Білорусі щодо готовності України захищати свою землю та незалежність. Характер та наслідки нещодавніх подій у Венесуелі повинні стримувати керівництво Білорусі від помилок. Будемо говорити з Павлом Латушком, головою Народного антикризового управління, заступником голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі. Пане Павле, добрий вечір. Вітаю вас, добрий вечір. Як вважаєте, як може змінитись роль Білорусі в російсько-української війни, от зважаючи на ці заяви українського президента? Ну, мы ведаем з вами давно, што Лукашенко сістэмна рыхтуецца да вайны. Беларусь ніколі не была так падрыхтавана да вайны, як сёння. Мы падрыхтавалі такую справаздачу на гэты конт. Гэта не азначае, што Беларусь у асобе рэжыма Лукашэнкі гатова увайсці гэтую вайну, але яна ніколі не была так падрыхтавана з пункту гледжання тых сродкаў, інвестыцый, баявых праверак, за набыцця новага ўзбраення ваеннага, як за апошнія гады. Так што, ну, напрыклад, дэкларуецца, што мабілізацыйныя магчымасці Беларусі гэта 289 тысяч чалавек. 150 тысяч чалавек гэта тэрытарыяльная абарона. 85 тысяч павінны павялічыцца ўзброеныя сілы Беларусі. Прычым 50% гэта павінны быць кантрактнікі. Мы бачылі з вами ад першага месяца гэтага года, што Лукашенко чарговы раз правёў пазапланавую праверку баявой гатоўнасці ўзброеных сіл Беларусі. І на нарадзе, якая адбылася на мінулым тыдні, ён прама казаў пра тое, што мы рыхтуемся да вайны, што мы не хочам, але мы рыхтуемся да вайны. Так, я казав, негайно потрібно мобілізуватись, так. Так, сапраўды, слова «вайна» – гэта тое слово, якое не выходзіць з лексікона Лукашэнкі апошнія месяцы. Ён нават падняў з крэсла начальніка генеральнага штаба ўзброеных сіл Беларусі Паўла Муравейка і сказаў яму «забудьце пра мірны час». Мы бачым, што, напрыклад, унутраныя войскі атрымалі бронетэхніку і дроны. Мы бачым, што райвыканкамы раённай адміністрацыі пачалі набываць бронежылеты. Таксама у Гомельскай вобласці, вось даслоўна учора, пазаўчора адбыліся вучэнні паветранай трывогі. Зменены пратаколы медыцынскай дапамогі на прадмет прыняцця вялікай колькасці асобаў з траўмамі. Вось даслоўна 14-го была сітуацыя, калі практыкавалі адключэнне Інстаграма, Фейсбука, Ютуба, Тэлеграм-канала, Твиттера. Гэта была праверка адключэння ад вонкавай інфармацыі, вонкавых сецяў. Конечно, мы разумеем, што Лукашенко сам не пойдзе на вайну. Я практычна ў гэтым перакананы, бо гэта рызыка для яго страціць пасаду. Але калі будзе расійская групоўка на тэрыторыі Беларусі, вось тут Лукашенко можа быць карысным з пункту гледжання зноў-такі прадстаўлення інфраструктуры, ваеннага забеспячэння і, магчыма, другога эшелону. Так што на сённяшні дзень я бы не вельмі дэнерваваўся, але глядзеў уважліва за тым, што будуць рабіць расійскія войскі, расійская армія, ці будзе яна ўваходзіць на тэрыторыю Беларусі. Вось калі будзе, тады рызыкі будуць павялічвацца. Пане Павле, разом з тим режим Лукашенка, сам Лукашенко, намагається зараз налагодити відносини з адміністрацією Білого дому, і про це свідчить там, наприклад, і звільнення політичних в'язнів. А от якщо Лукашенко дозволить Путіну втягнути себе в активну фазу війни, ну, активну для Білорусі, як це може тоді відобразитись на цих його спробах налагодити відносини з Трампом? Давайте глядзець вельмі цвяроза на гэтую сітуацыю. Залежнасць Лукашэнкі ад Пуціна значна, у многіх колькасць разоў
перавышае залежнасць ад Злучаных Штатаў Амерыкі. Ад Злучаных Штатаў Амерыкі у кантэксце Лукашэнкі не так шмат залежыць. Санкцыі, якія яны могуць адмяніць, але без адмены еўрапейскіх санкцый гэта не будзе настолькі эфектыўна. Ці могуць Злучаныя Штаты Амерыкі даслаць Дельта у Мінск, каб рэалізаваць варыянт як з Мадуры ў Венесуэлы? Наўрад ці. Гэта наадварот хутчэй можа адбыцца, што рускія могуць даслаць галоўнае разведвательнае ўпраўленне Міністэрства абароны Расіі. Так што Лукашенко за 32 уже гады свайго панавання ў Беларусі ніколі не меў такога нізкага ўзроўню суб'ектнасці ў знешняй палітыкі і суб'ектнасці ў вайсковай палітыцы. Ён прадаў гэты суверэнітэт Беларусі у знешняй палітыцы і ў ваеннай палітыцы. Так што залежнасць ад Расіі ў яго значна большая. І калі Пуціну спатрэбіцца выкарыстаць Лукашэнку, то ён не будзе глядзець на Вашынгтон. Ён перадусім будзе рабіць тое, што патрэбна Пуціну. Так, ён можа супраціўляцца, ён можа паспрабаваць выказаць сваё меркаванне, але у канцы канцоў ён хутчэй будзе падпарадковвацца Крамлю. Зараз Володимир Зеленський говорить про загрози в бік України, але на вашу думку, якщо Путін спробує використати режим Лукашенка для досягнення своїх військових цілей, це все ж таки буде Україна чи, можливо, країни Балтії? Прэзідэнт Украіны кажа пра будову дарог, якія вядуць на кірунку на Украіну. Таксама ён кажа пра стварэнне артылерыйскіх кропак, якія могуць быць таксама тэарэтычна выкарыстаны супраць Украіны. Але, конечно, шмат вучэнняў, якія праходзілі на тэрыторыі Беларусі апошнім часам, яны праходзілі каля мяжы, напрыклад, з Літвой альбо з Латвіяй. І зразумела, дэстабілізацыя сітуацыі ў Еўрапейскім Саюзе, у НАТО, лепш сказаць так, зараз найлепшы момант для Крамля, каб гэта зрабіць. Бо сёння самая галоўная праблемай у НАТО з'яўляецца адсутнасць даверу. Калі Трамп заявіў аб магчымым выхадзе Злучаных Штатаў Амерыкі з паўночна-атлантычнага альянсу, узнікае пытанне, ці будзе працаваць артыкул 5 НАТО, ці сапраўды, напрыклад, калі адбудзецца напад на Эстонію ці на Латвію, апошнім часам, дарэчы, шмат мігрантаў Лукашенко накіроўвае менавіта на Латвію, ці на Сувалскі калідор, ці ў гэтай сітуацыі іншыя арміі краін-членаў НАТО прыйдуць на дапамогу Эстоніі, Латвіі ці Літве. І вось тут узнікае вялікае пытанне. Яны могуць, як заўсёды, зрабіць заклапочанасць, выклікаць амбасадараў Расійскай Федэрацыі, сказаць, мы вам паставім там абсталяванне, штосьці яшчэ, а вось накіраваць салдатаў, вось гэта будзе пытанне. Так што сёння, мне падаецца, бліжэйшым часам самы лепшы момант для Крамля скарыстацца з гэтай нестабільнасці ў НАТО і браку адсутнасці даверу. Про що й пише Вашингтон-Пост, те, що ми обговорювали раніше. Пане Павле, я вам дуже вдячна за аналіз цієї заяви Володимира Зеленського, поточної ситуації в Білорусі, зокрема і довкола планів режиму Лукашенка. З нами був Павло Латушко, це голова Народного антикризового управління, заступник голови Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі.